Матильда. Дома гэта дома. Зоопарк. Принамсі раз на год я хаджу у зоопарк. Там живе шмат цікавых чужаземцаў. Гэта цудоўная магчымасць пачуць гучанне замежных моў. І пазнаёміцца з экзатычнымі звычкамі і норавамі. Але здагадайцеся, хто мяне найбольш уразіў. Хамелеон. Калі вы не супраць, я хацела б даслаць ваш фотаздымак на конкурс «Жывёлі на году». Хамелеон пачырванеў, як маладзіца. Фантастычнае адценне. Як вы так змаглі? Гэта яшчэ што, сціпла сказаў хамелеон. Бачылі б вы мой блакітны ультрамарын. А калі мяне як след разлаваць, можна атрымаць і турэцкую чырвань. Спадар хамелеон, вы хадзячая мастацкая палітра. Жывая вясёлка. Шкада, што вы ў зоапарку, дзе вам няма выкарыстання. Вы маглі б быць цудоўным фотанатуршчыкам. Хадзімце са мной, і мы заваюем свет. Спадарыня Матыльна, я не авантурнік. Толькі на свабодзе жыццё мае сэнс. Паверце мне. Урэшце ён даў мне веры. Усё ішло, як на мазаных колах. Дарогу цягніком хамелеон перанёс добра. Мы не гублялі часу і адразу ж пачалі працаваць. Пачнём з рэкламы на фарбы і лакі. Пяройдзем да фарбаў на валасы, модныя адценні машынаў, не кажучы ўже пра вопратку, дываны, дыфіранкі. Цяпер папрашу вас вылезці на самы верх. Сядзіце натуральна, быццам на галінцы. Уздуміце левую ножку, не заднюю, а пярэднюю. Не варушыцеся, я навяду фокус. Скруціце хвост у спіраль, а цяпер можаце афарбавацца ў аранжавую. Увага, птушачка! Выбачайце, я не хацела вас палохаць, гэта проста так кажуць. Я гэта ўяўляў па-іншаму, наракаў хамелеон. Ведаеце, якая слава вас чакае. Са мной вы трапіце ў кіно і на тэлевізію. Я б лепш трапіў у зоапарк. Ну, давайте, залазьте. Раз, два, не марудзьма. І раптам не паспела я і вокам міргнуць, як ён знік. Не хавайцеся. Дзе вы? Я вас бачу. Але хамелеона і знаку не было. Пышныя валасы. Хамелеон памятаў, што мы прыехалі цягніком. Грошай на квіток у яго не было, і ён рушыў дамоў па каляіне пешкі.
Каліб не наш поштальйон, я б ніколи його не знайшла. Агу! Агу! Почекайте! Агу! Агу! І тут удалечі загув локомотив. Хамелеон не здогадувався, що йому погрожає. Чуєте, тягнік? Змяніть колір, каб машиніст вас бачив. Змяніть колір! Змяньте барву! У останній момент мене напаткала врятувальна ідея. Коли колір не змінить хамелеон, то його зміню я. Ну, ви мене і налякали. Мені стало ясно, що той, хто вирос у клітці, у вольному світі не витримає. Бачу, що зоопарк для вас одне і відповідне місце. Ну, відомо ж. Дома – це дома. Усміхався хамелеон і взяв усіми кольорами весілки. Переклад Макс Щур. Текст читала Руся Шукюрова.